20 гадоў у эфіры. Тэлерадыёкампанія «Вектор» горада Новополоцка адзначае юбілей. Дэбютавала мясцовае тэлебачанне 13 красавіка 1998 года праектам «Альтэрнатыва» праграмай пра жыццё Нафтаграда. За 2 дзесяткі гадоў «Вектор» заваяваў папулярнасць у сваіх гледачоў, і сёння гэта ўжо 7 тэлевізійных праектаў, якія расказваюць пра горад і яго жыхароў. Аўдыторыя тэлекампаніі складае каля 200 000 чалавек. З юбілеем калег павіншаваў і Віктор Праліч. 13 красавіка 1998 года жыццё маладога горада Новополоцка трапіла на экраны. Першай тэлеперадачай стала праграма «Альтэрнатыва». Тады калектыў энтузіястаў не пабаяўся лічбы 13 і выйшаў у эфір. Мянялася жыццё, змяняўся горад, але ўвесь гэты час са сваімі тэлегледачамі заставалася тэлерадыёкампанія «Вектор». Сёння гэта 28 гадзін на тыдзень уласнага вяшчання і 7 тэлеперадач розных напрамкаў, над якімі працуюць 14 прафесіяналаў. Редакция помогает нам, конечно же, вести диалог с новополочанами, рассказывать о наших планах, о перспективах, но в том числе и телевидение, наши журналисты, они тоже достаточно острые моменты скрывают, показывают недостатки, которые имеются в городе, тем самым это служит мотивацией уже для принятия управленческих решений. Поэтому это такой симбиоз, который, я уверен, взаимно дополняет друг другу и, как я уже сказал, служит нашей общей цели. А цель у нас улучшение жизни в нашем городе, улучшение благосостояния нашего города. Вікторыя Клемянцёнак, одна з самых маладых корэспандэнтаў тэлерадыёкампаніі «Вектор», кажа, што вырасла на праектах тэлеканала, а сёння сама трымае руку на пульсе жыцця Нафтаграда. Это очень сплоченная команда, люди, которые увлечены своим делом, которые готовы день и ночь трудиться для того, чтобы житель города, новополочанин, смог посмотреть основные события, которые происходят в нашем городе, познакомиться с интересными творческими людьми и почувствовать реально дух города, который есть у нас в Новополоцке. Аўдыторыя «Вектора» каля 200 000 чалавек. Кнопку вядомага і любімага тэлеканала ўключаюць у Новополоцку, Полацку і Баравусе. Навіны мясцовага жыцця даведваюцца і радыёслухачы на FM-хвалях. Яшчэ адно сведчанне высокага прафесійнага ўзроўню журналістаў тэлеканала. Іх сюжэты паказваюць у эфіры абласнога і рэспубліканскага тэлебачання. Для региональной телекомпании это уже солидный возраст. Но а скачок, если говорить технически, с VHS пленки до уровня Full HD, то есть до того качества в производстве, которое ставит сейчас цели государства, в принципе. И я думаю, что по осени мы уже выйдем и в эфир в качестве HD-качества. У свой юбілей калектыў «Вектора» прымаў віншаванне ад многіх, творчага натхнення, прафесійнага росту і толькі добрых навін жадалі шматлікія партнёры і калегі, удзячныя жыхары Новополоцка. І творчы калектыў прызнаецца, што галоўная ўзнагарода для іх – увага і любоў тэлегледачоў. Віктор Праліч, Леонід Табола, навіны Новополоцк.